Беларуская гімназія была адчынена 1 лютага 1919 года. Але што выклікала гэта адчыненне? У 16 годзе, як Вільня была акупавана немцамі, немцы дазволілі адчыняць беларускія школкі. І ўжо до 18 года было 1,5 беларускіх школ пачатковых. А ў 1918 годзе адбылася беларуская канферэнцыя у Вільні, і гэтая канферэнцыя дала загад парупіцца беларускай радзе пра адкрыццё сярэдняй школы, бо у пачатковых школах ужо навучалася 6 000 дзяцей, а сярэдняй школы не было. І пагэтаму паўстала пытанне адкрыцця. І гэта пытанне было вырашана 1 лютага 1919 года. Была адчынена беларуская гімназія. Было адкрыта толькі 2 класы, першы і другі клас. І вырашана паступова набіраць вучняў далей і далей і стварыць поўную гімназію. У гімназію запрашаліся розныя вучні. Самае цікавае, што гэтая гімназія стала працаваць, будынак далі, стала працаваць у базілянскіх мурах. Так набіралі і беларусаў, і не беларусаў. Як пісалася ў той час у газеце «Гоман», сваіх настаўнікаў хапала, і гаварылася пра тое, што трэба падрыхтаваць падручнікі. Для пачатковай школы былі падручнікі, для гімназіі не было. Надо было выкарыстаць навуковае таварыства, каб стварыць гэтыя падручнікі для сярэдняй школы. Уключыліся ў стварэнне гэтых падручнікаў вядомыя навукоўцы. Смоліч, які напісаў падручнік па геаграфіі, які не згубіў актуальнасці, і па сённяшні дзень вельмі цікавы такі падручнік. Падручнік па беларускай мове і літаратуры, вядомы беларускі пісьменнік Максім Гарэцкі з жонкай Чарняўскай стварылі падручнікі. Гарэцкі напісаў не толькі падручнік па беларускай літаратуры, але падручнік па гісторыі беларускай літаратуры, якім паказаў, што беларуская літаратура, беларускае слово ўжо існавала і раней, а не толькі у даны момант. Калі паглядзець гэтыя архівы, я знайшоў шмат знаёмых прозвішчаў. Напрыклад, Наталья Арсеньева. Яна вучылася, не толькі яна, але і яны брат вучыўся Сергей, і брат, і сестра Вольга. Яны зразу у 22-м годзе прыйшлі ў гімназію з усіх вучняў. Вось гэтыя 3 Арсеньевых, Наталья Арсеньева, брат і сестра, самыя лепшыя веды паказвалі. На адны 5 вучыліся, як тут вот бачым мы у гэтых ведамасцях, якія захаваліся. Шмат было настаўнікаў, адданых, працавітых, тыя самыя вот Чарняўская, жонка Гарэцкая, Гарэцкі, розныя іншыя настаўнікі. У 30-м годзе, здаецца, годзе прыйшоў у гімназію працаваць Барыс Кіт. Мы шанавалі так настаўнікаў, што вам, маладым вучням, не снілася. Мы глядзелі на іх як на богаў. І Астроўскі, і Кіт, ён тады быў Кіт. Да, і не было, я не помню, хотя я вообще помню гимназию, я не помню, как мы нарушали дисциплину. Это я не потому, что вот у вас не нарушали дисциплину на уроках. Ну, не было у нас такого питания, і, певно, не было, оценки не было запорожней. Дырэктарам доўгі час быў Астроўскі, Радаслав Астроўскі, і ў час вайны ён ужо быў дырэктарам, які потым узначаліў Беларускую цэнтральную раду. І сын Астроўскага вучыўся, Віктар, які потым аказаўся ў міграцыі разам з бацькам. І опять же, што цікава, яны вельмі добра вучыліся. У гімназіі, у гэтых паперах я знайшоў пра нашых Віленчукоў, пра знакамітах, з якімі мы ўжо сустракаліся, новае пакаленне.
Король, Леванід, Луцкевич, і Леванід, і Луцкевич Юры. Яны былі таксама прыкладам у вучобе для гімназістаў. Палітика була одна. Треба було узгадовувати національно свідомих білорусів. І всі наставники этой мэце служили. Паколькі наша школа пачатковая належала да Віленскай беларускай гімназіі, мы усе святы, усе імпрэзы праводзілі разам. Калі якое свята, заўсёды запрашалі нас, мы бывалі там. Калі бывалі якія-небудзь імпрэзы, мы рыхтавалі таксама нешта і выступалі на сцэне. Я вучылася ў той час, калі тут была нямецкая акупацыя падчас вайны. І таму, канешне, гэта ўсё адбівалася і на вучнях. Тады мы не насілі ніякіх формаў, не было мундуркаў, бо это ваенны час. Тады хто у чым меў, тым хадзіў. Ну, усе дзеці прыходзілі ў школу акуратна, стараліся вучыцца. І мы вельмі былі задаволены з навучання ў беларускай школе. Гэта было нешта сваё, нешта роднае, гэта было нешта па-сямейнаму, нешта блізкае. Проста з прыемнасцей хадзілі ў школу. Яшчэ я знайшоў матэрыялы ў беларускай газеце гісторыка беларускага вядомага навукоўца Езавітава, які напісаў цікавы матэрыял, прысвечаны 25-годдзю гімназіі. Это ў 44-м годзе. Это было ў лютым, а ўжо ў чэрвені гімназію зачынілі. Ужо прыйшлі бальшавікі, якія вызвалілі Вільню ад немцаў і гімназію зачынілі. Палічылі як крамольнай. Так вось цікава тое, што Езавітаў свой артыкул азаглавіў так: беларуская гімназія – кузня беларускіх адраджэнцаў. І гэта сапраўды так. Пасля таго, як саветы занялі Вільню ў 44-м годзе, асвабадзілі, так сказаць, нас, была Вільня асвабоджана ад усяго беларускага. Беларуская гімназія была зачынена, беларускі музей зачынены, друк увесь беларускі зліквідаваны. Адным словам, усё жыццё беларускае замерла. Гімназія працавала 25 гадоў, з 19 па 44 год. І яе уклад у развіццё беларускай культуры нового грамадства ацэнілі як прыхільнікі беларусаў, і самі беларусы, так і ворагі. Створаная там атмасфера беларускага патрыятызму узнікла толькі дзякуючы тым, которые працавалі там.